Пінск – сапраўдны горад кантрастаў. Тут паралельна з годнымі буйнымі магістралями існуюць вуліцы і вулачкі, некаторыя з якіх па 20, а то і па 30 гадоў не бачылі новага асфальта. Яшчэ 2 гады таму знос дарог у палескай сталіцы складаў 90%. З дапамогай мясцовых аўтамабілістаў ужо можна нават скласці топ горшых вуліц горада. Вот эта вот дорога, которая железнодорожная идет. По Новоселов, там вообще ужас. Как бы много всяких. Позой, Космодемьянск. Гайдаенко. Да ужасная дорога. Состояние дорог в Пинске очень плохое. Понимаю, что нужно и на другое деньги обращать в городе Пинске. То есть и здания, и все другое приводить в порядок. Но дороги, считаю, так как именно таксист и плачу госпошлину 2 раза в год, то как бы, нечестно играть. Дорожную ситуацию у гарвыканкаме бачаць і ацэньваюць. На сёлетні ремонт і добраўпарадкаванне дарогі тротуараў з гарадскога бюджэта выдаткавалі суму удвая большую, чым летась. Жилищно-коммунальным хозяйством города Пинска начаты ремонтные работы проезжей части улиц города путем сплошного асфальтирования. Работы планируется выполнить на 21 участке на площади более 90 тысяч метров квадратных. Для этих целей Пинским городским исполнительным комитетом выделено 2 миллиона белорусских рублей. Зараз для жыллёва-камунальнай гаспадаркі Пінска не проста гарачая, спякотная пара. Да рамонту дарожнага пакрыцця гарадскіх вуліц камунальнікі прыступілі разам з падрадчыкамі. Дарожным рамонта-будаўнічым управленнем 104 і дарожна-будаўнічым управленнем нумар 8. Высокая канцэнтрацыя тэхнікі і людзей зараз на вуліцы Ракасоўскага. Тут ідзе замена палатна. Усяго плануецца замяніць больш за 8 тысяч квадратных метраў дарожнага палатна. Акрамя Ракасоўскага, суцэльным пластом асфальт ляжа на цэнтральнай, партызанскай, ленінградскай, Кірава і Карла Маркса. І гэта толькі ў красавіку. У мае-чэрвені асфальтаванне працягнецца і на іншых праблемных вуліцах города. Наравне с сплошным асфальтированием нашим предприятием продолжаются работы по ямочному ремонту проезжей части улиц города, а также по стабилизации дорожного полотна улиц с грунтовым покрытием путем замены с подсыпкой инертными материалами. Што тычыцца заязных кішэняў аўтобусных пляцовак, то сёлета плануецца адрамантаваць 24 участкі на 11 вуліцах агульнай плошчай каля 3000 квадратных метраў. Таксама будзе добраўпарадкавана яшчэ каля 18 тысяч, але ўжо тротуарнай плошчы. Тут найбольшыя аб'ёмы работ запланаваны на буйным участку Пінскай набярэжнай, ад кафэ «Брыгандзіна» да гарадскога парка. Завяршыць усе дарожныя работы камунальнікі плануюць да 1 ліпеня. Тацяна Богусыім, Дзеяна Мішчук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».